А ў вобласці вывучаюць паспяховасць дзейнасці мікраарганізацый. Справаздачная кампанія распачалася 15 студзеня і працягнецца да 30 уключна. Такія дадзеныя збіраюцца раз у год так званым выбарачным метадам у папяровым ці электронным выглядзе на партале Нацыянальнага статыстычнага камітэта. Так, сёлета з 8 тысяч мікраарганізацый Гродзеншчыны звесткі аб дзейнасці прадаставяць каля 2 тысяч суб'ектаў гаспадарання. Статус мікра маюць арганізацыі са штатам не больш 15 чалавек. Дакладная колькасць працоўных, атрыманы прыбытак, уклад у валавы рэгіянальны прадукт – гэтыя і іншыя дадзеныя будуць атрыманы статыстыкамі па выніках справаздачнай кампаніі. Яны ж лягуць у аснову прагнозу, у тым ліку, аб развіцці эканомікі вобласці. Так, по итогам 2017 года вклад микро- и малых организаций в валовой региональный продукт составил 9%. 15% численности работников области заняты именно в микро- и малых организациях. Товарооборот общественного питания занимает около 28%. И 17% выручки области приходится именно на организации микро- и малого бизнеса.